Сустракае з песнямі ды танцамі Магілёўшчына. Частуе гасцей наша хата, мы сэрца адкрылі для вас. Прыгожыя галасы, музычныя інструменты ці добра падабраны рэпертуар. А можа, ўсё гэта разам? Раскрываем сакрэт прыцягальнасці і папулярнасці ансамбля песні «Вярбічанька». Адкуль у цябе былі госці без мяне? Адкуль у цябе былі госці без мяне? А таксама нас чакае чарговы спосаб павязаць нашу беларускую намітку ад Сяргея Выскваркі і цікавыя звесткі пра традыцыі нашых продкаў. На гэты раз Іван Іванович Крук раскажа пра парог. Усё гэта сёння ў фальклорным шоу «Спявае Беларусь». Вітаем вас, шаноўныя тэлегледачы. У эфіры тэлеканала «Беларусь-3» фальклорнае шоу «Спявае Беларусь». Самае душэўнае шоу. Таму што яно пра песні, а песні, як вядома, гэта душа народа. Мяне завуць Сяргей Выскварка. Я Ларыса Мятлеўская. І сёння мы ў вёсцы Клетнае, што ў Глускім раёне Магілёўскай вобласці. Сустракайце народны ансамбль народнай песні «Вярбічанька». Народнай зямлі старажытнай, гасцей мы рады сустракаць, і песні нашай прывітальнай, сяброў сваіх ушанаваць. Мы ўсіх запрашаем на свята, хлеб, соль вы прыміце ад нас. Частуе гасцей наша хата, мы сэрца адкрылі для вас. Частуе гасцей наша хата, мы сэрца адкрылі для вас. Вітаем вас на нашай клетнянскай зямлі. Дзякуй вам за шчыры прыём. Добрый день, даражэнькія. Добрый день! Запрашаем вас до нас у хату. Распяваюць звонка, музыкі граюць. Новых сенях шапочки снимают, у светлицу добрый вечер кажут. Добрый вечер вам, доброго здоровья, счастья, вновь вам жадаю. Добрый вечер, господарю, хату не хата будет всем богата. Скажыце, калі ласка, а колькі вы існуеце? Это раньше был хор большой, человек 40-50, много мужчин было. Ну, сейчас в этом виде, в котором мы выступаем, в 2007 году мы защитились название «Народный». В этом же году, в конце года, я привез музыкантов. Цимбалы и бас-гитару. Цікава, адкуль гэта вы іх прывезлі? Ну, в коллективе участники из разных местностей. То есть мы, все музыканты, приезжаем из Глуска. А, Тут две участницы приезжают из соседнего городка Заедица. О. Но остальные местные. Ну такія яскравыя вочкі ў вашых дзяўчат, а ў хлопцаў галасы прыгожыя. А скажыце, вот Вы заўжды такім складам збіраецеся на канцэрты, ці бывае, што нехта не з'яўляецца? Заўжды. В нашем коллективе как бы, если нет хотя бы одного человека, то нарушается цепочка. То есть чего-то нету, что-то выпадает, и нам уже трудно выступать. Поэтому стараемся ездить все. А ці памятаеце вы тую песню, з якой пачынаўся ансамбль? Ой, да ешьте, хлопцы, з ярмарки, ой, да поломали яблоньку. Ой, да, ой, да, ой, да, ой, да поломали яблоньку. Ой, да поломали яблоньку. Ой, да посадили грушечку. Ой, да, ой, да, ой, да, ой, да посадили грушечку. Ой, да посадили грушечку. Ой, да на девочу душечку. Ой, да, ой, да, ой, да, ой, да на девочу душечку. Ой, да расти груша велика. Ой, да гуляй, девка молода. Ой, да, ой, да, ой, да, ой, да гуляй, девка молода. Ой, да гуляй, девка молода, ой, ты будешь замуж за меня. Ой, да, ой, да, ой, да, ой, да, да, ой, ты будешь замуж за меня. Ой, да ешьте, хлопцы, з ярмарки, ой, да поломали яблоньку. Ой, да поломали яблоньку. Ой, да, ой, да, ой, да, ой, да поломали. Яблыньку. Ансамбль песні «Вярбічанька», што прапісаўся ў Клетным, візітная картка не толькі Клетнага, гэта гонар усяго раёна. Калектыў праслаўляе Глушчыну па ўсёй вобласці і за яе межамі. Ансамбль народнай песні «Вярбічанька» быў заснаваны ў 1983 годзе дырэктарам Клетненскага сельскага дома культуры Янкоўскай Марыяй Валянцінаўнай. За шматгадовы час свайго існавання калектыў развіваўся і творча, і прафесійна. Шліфаваўся не толькі рэпертуар ансамбля, але расло і яго выканаўчае майстэрства. Усталёўваўся склад удзельнікаў, узрасталі прызнанні і павага гледачоў. І ўжо ў лістападзе 2007 года вакальнаму ансамблю народнай песні «Вярбічанька» было прысвоена званне «Народны». Забрали. Ведаеце, я вось стаяла, слухала вас і подумала, што я зайздрошчу вашым слухачам. Таму што, мусіць, вы ездзіце, мне хацелася вот плакаць ад такога шчасця, замілавання. Згадалася нават дзяцінства, таму што такія песні мілагучныя даводзілася чуць па радыё кожны дзень. Есть такая песня, каб прасілі, вот гэту мы хочам чуць кожны раз. Ну вот, напрыклад, як на вяселлі крычы: «Мясаедаўскую, мясаедаўскую давай!» Ці ёсць у вас что-нибудь такое? Наверное, есть. Давайте. А скажите, может, есть такая песня, которую вот специально для вас створили? Ну, есть у нас одна авторская песня. Ее написал наш друг бард Борис Туманов. Он приехал из России, немножко здесь пожил, ему понравился этот край, городок наш. Ну, мы ее адаптировали для своего ансамбля и сейчас исполняем на концертах. Просим. Птичка тихая, птичка, и журавлиный клич, да нагревая пущены. Нет. здаецца, пасля нашага шоу гэту песню будуць спяваць амаль што на Ну, ўсёй Беларусі, ну, праўда, толькі ўжо праўда. будзе гучаць не «Глушчына», а як-небудзь там па-іначай кожны раз. Ну, песня вельмі прыгожая. Ну, сапраўды, Дзякуй. і ўся Беларусь можа спяваць, сапраўды. Клетная — аграгарадок у складзе Глускага раёна Магілёўскай вобласці. Кожная мясціна мае сваё прошлае, цяперашняе і будучае. Шмат паданняў і легендаў мы чуем ад старых людзей. Ёсць яны і пра вёску Клетная. Изначально наша деревня в старину называлась Машница. И на карте Беларуси она обозначена с 1692 года как Машница. Потом длительное время о ней никто ни о чем не упоминал. И уже в 1729 году исторически началось поселение этой деревни разрастаться. А вот цікава, чаму яна называецца Клетная? Клетная, если брать поверье старинное, то я считаю, что оно, наверное, наверняка будет именно тем, что в старину говорили клеть, клеть – это деревянный сруб, который заключал в себе хранение зерна. Поэтому наша часть деревни, она находилась в старину в окружении болот. И то поселение, которое начали когда-то старые древние люди, оно образовалось как в заключении в каком-то. Наверное, от этого и есть от слова «клеть». И образовалось название деревни Клетная. І вядома, як і кожная вёсачка Беларусі, захоўвае Клетная свае дзіўныя гісторыі пра паноў, пра жыццё ў тыя часы. С левой стороны выделяются огромные тополя стоят. Это бывшее имение пана Быковского. Там около моста была мельница водяная. На этой стороне речки от моста было старинное озеро. Когда-то это было сроблено тоже паном. Огромное озеро, оно доходило аж до Новоандреевки, до деревни следующей, которая стоит на нашей реке Доколька. Але гэта гісторыя, а культуру, душу і нават настрой нашага народа лепш за ўсё можна адчуць у песнях. І ў аграгарадку Клетныя песні асаблівыя, непаўторныя. Марусенька, моя дороженька, расскажи мне правду хорошенько. А што ў цябе былі госці без мяне? А што ў цябе былі госці без мяне? Капитан из Берлина, а Вясёлая песня і сапраўды вельмі народная. Народная песня, народныя словы і званне ў вас народны. А можа, да чаго-небудзь абавязвае вас гэта яшчэ званне? Абавязвае, как говорите вы. Абавязвае к тому, чтобы мы напомнили всему человечеству нашему белорусскому, что есть белорусская песня, что существует фольклор, что существует и творчество, оно не умирало в Беларуси. И для этого мы, будучи живя на деревне, стараемся продлить существование наших песен. Потому что, судя по всему, сегодня засилье идет электронной музыки и прочих, а народное творчество уходит куда-то в старину. Поэтому мы даже рады, что так случилось, что вот этот коллектив появился в 2007 году новый. И вот мы думаем, что будем продолжать и дальше свою традицию петь, заводить народ, чтобы он не унывал. Жизнь у нас веселая должна быть, поэтому мы поем, пляшем и радуемся жизни. Скажите, друзья мои, да? Да. Зялёны луг раздзіваецца, а кум на куму заглядаецца, а кум на куму заглядаецца. Ой, кумка моя, принесу я жито. Не нясі, куманюк, бо я буду біта, не нясі, куманюк, бо я буду біта. Зялёны дом развіваецца, а кум на куму заглядаецца, а кум на куму заглядаецца. Ой, кумка моя, принесу я проса. Не нясі, куманюк, буду я без носа, не нясі, куманюк, буду я без носа. Зялёны дом развіваецца, а кум на куму заглядаецца, а кум на куму заглядаецца. Ой, кумка моя, принесу я сало. Прынясі, куманюк, бо я цябе ждала, прынясі, куманюк, бо я цябе ждала. Зялёны дом развіваецца, а кум на куму заглядаецца, а кум на куму заглядаецца. Ой, кумка моя, принесу сметаны. Прынясі, куманюк, будзем мы каханы, прынясі, куманюк, будзеш ты каханы. Зялёны дом развіваецца, а кум на куму заглядаецца, а кум на куму заглядаецца. Ой, кумка моя, принесу я грошы. Прынясі, куманюк, будзеш ты харошы, прынясі, куманюк, будзеш ты харошы. Зялёны дом развіваецца, а кум на куму заглядаецца, а кум на куму заглядаецца. Пришел кум да кумы, кума мые ложки. Добра, куме, што прыйшоў. Патанцуем трошкі. Зялёны дом развіваецца, а кум на куму заглядаецца, а кум на куму заглядаецца. Такая задорная песня і не першы раз уже ў нашай праграме яна гучыць, дарэчы. Вельмі любяць такія кур'ёзы нашы калектывы. А можа, які-небудзь такі смешны выпадак вы ўзгадаеце са сваёй практыкі канцэртнай? Обязательно расскажем. Была как-то у нас поездка с концертом, и так как мы быстро спешили очень, и надо было форму, в общем-то, собирать, мы схватили все как положено и поехали выступать. И когда коснулось мне выходить на сцену, то я обнаруживаю, что у меня один сапог хромовый 43 размера, а один старый 42 размера. Адзін лапач, другі бот. Вот такой курьез Вроде был у того, нас, да. да. Лариса, стой, стой, стой! Нельга сядзець на парозе, хіба ты не ведаеш? Ведаю. Я цябе хацела праверыць. А вось усё пра парог нам раскажа Іван Іванович Крук. Звычайная беларуская вясковая хата. Падыходзячы да парога яе, мы абавязкова бярэм і здымаем свой капялюш, сваю шапку. Адкуль такая падсвядомасць, адкуль такое правіла? А все оказывается просто. У сівой даўніне парог быў зонай продкаў, пахавання продкаў. Парог ёсць нішто іншае, як жывая гісторыя нашага роду. Філасофія адносінаў беларусаў да парога сфокусирована ў двух фразеалагізмах. Адзін з іх гаворыць: «Без Бога не да парога», а другі падказвае: «Цераз парог рукі не падаюць». Народная традыцыя ў цэлым забараняла вымятаць у хаце ў святочны дзень, але здарылася так, што ў гэтай хаце пабывала багата гасцей. Яны пайшлі дадому, адразу за гасцямі вымятаць катэгарычна нельга было. Аднак ужо прайшоў час, і трэба было навесці парадак у хаце. І тады, калі звычайна у будзённы дзень мы наводзім парадак у хаце, то мы вымятаем смецце ад чырвонага кута і да парога. Аднак сёння святочны дзень, і чалавек, гаспадар, не хацеў, каб гэтыя госці, што называецца, у апошні раз прыйшлі ў эту хату. Наадварот, яны павінны часцей прыходзіць гасцяваць. І тады іх сляды, умоўна назовем смецце, гаспадыня вымятала ад парога і ў сярэдзіну хаты, сабрала это все і паставіла каля парога. І толькі на заўтрашні дзень гэтае смецце вынесуць за парог на скрыжаванне дарог. У апошнюю куццю калядную, трэцюю, гаспадар браў венік, падыходзіў да парога і сякерай рассякаў гэты венік на тры часткі, а потым рэшткі яго трэба было кінуць у вялікую рэчку, калі была побач, у возера, а можа быць, на скрыжаванне дарог, але лепш за ўсё яго кідалі проста ў печ. І гэтым самым быццам бы развітваліся з той энергетыкай, якая, ну, несла умоўна негатыўны характар, спалілі і гэтым самым абнулілі, і пачыналася новае жыццё у новым годзе. Калі былі дзяўчаты на выданні, то ім катэгарычна забаранялася садзіцца на парог, бо казалі, што можаш не нарадзіць потым дзяцей, а можаш увогуле не выйсці замуж. Поэтому дзяўчаты стараліся кожны раз, тысячу разоў, так сказать, пераступаючы парог, абавязкова, каб адна нага была ў хаце, а другая пераступала цераз парог. На парог не наступаць. Прыехала дружына маладога, выкупілі невесту, і бацькам трэба адправіць маладых пад вянец. І тады перад парогам хаты маці з бацькам утваралі з ручніка трыумфальную арку. Глядзіце, як это рабілася. Матулька брала бохан хлеба, загортвала ў адзін канец ручніка, бацька браў другі бохан хлеба і загортваў у другі конец рушніка. Затым мы бралі і вот так перад парогам вот утваралі арку, трымайце, калі ласка, а маладыя праходзілі под этой аркай, не кранаючы рушніка галавой. Што атрымлівалася? Яны абавязкова павінны былі пакланіцца парогу, зоне продкаў, падзякаваць іх за это, каб яны пажадалі шчаслівага далёкага жыццёвага шляху. Калі мы адправілі два боханы хлеба, два самастойныя жыцці ў ЗАГС або ў храм, то там з імі што, пакажыце, рукамі зрабілі? Іх злучылі ў адзінае цэлае. Поэтому паглядзіце, два канцы рушніка, у якіх былі боханы хлеба, яна звела ў адзінае цэлае, і зверху мы з вами пакладзем каравай, якім і будзем сустракаць маладых. Бацькі сустрэлі маладых перад парогам хаты хлебам з соллю, і далей ім трэба было пераступаць парог роднай хаты. І тады хросная маці разам з роднай бабуляй бралі рушнік і засцілалі парог хаты, каб маладыя, ну, проста ніяк не маглі дакрануцца да яго. А затым адбывалася цікавая дзея. Жаніх станавіўся на чырвонае поле рушніка, браў невесту на рукі і пераносіў цераз парог, каб яна абсалютна нічым не дакранулася, і толькі пасля яны рушылі ў хату. Няхай парог вашай хаты пераступаюць людзі з чыстым сэрцам, светлымі думкамі і са шчыра адкрытай душой. І тады у вас заўсёды будзе жаданне пасадзіць гасцей за свой сямейны стол, паставіць самавар, і распачнуцца шыкоўныя ўспаміны пра найлепшых прадстаўнікоў вашага роду. Вы глядзіце фальклорнае шоу «Спявае Беларусь». Мы знаходзімся ў вёсцы Клетная, што ў Глускім раёне Магілёўскай вобласці. І жаночаму складу ансамбля «Вярбіченька» я зараз пакажу яшчэ адзін спосаб завівання наміткі, ён якраз з Магілёўшчыны. Для стварэння гэтага галаўнога убора спачатку валасы разбіраюцца на прамы прабор, як па-даўняму, а потым на стужку завіваюцца. Тут ужо жартавалі, што Марыя першы дзень на пенсіі, І адразу замуж. Ну, носили ж замужние уже жанчыны, таксама Толькі замужнія, завівалі толькі сабе замужнія. такое. Таму, Намітка — это галаўны убор замужніх жанчын. Так, трымаю, Дзеўкі не трымаю. насілі намітку, так, трэба патрымаць, каб яно не Трымаю. развалілася. Вот тут звязваецца бантом. Прыгожая стужка, яна павінна была быць слізкая ці звычайная? Самае рознае, это мог быць просто вяровачка, звітая з льняных нітак. І вось тут трэба так адзець, каб прамы прабор быў трошачкі ведзён. Так, ну практычна атрымалася. Так, Так, цяпер вот сапраўды. такая тканачка, якая дапаможа стварыць галаўны убор правільна. Гэты спосаб называецца з пелярынкамі. Паглядзіце, ужо вобраз мяняецца паступова. Можна закалоць, гэта Ой. таксама рабілі. А вот цікава, так жанчына прыбіралася, і это кожны дзень ці это святочны такі галаўны убор? Наміткі былі розныя і розныя спосабы. Былі святочныя, былі штодзённыя. Але вот гэты спосаб хутчэй за ўсё і святочны, і штодзённы. Калі даўжэйшая намітка, яна будзе выглядаць больш святочна, калі карацейшая, будзе выглядаць больш будзённа. Но не хадзілі з непакрытай галавой. І што цікава, што хусткі не так даўно з'явіліся на беларускіх землях. Былі тканыя хусткі, насілі такія. Вот. Але намітка больш даўні на галаўны убор. І Ну, іх натуральна, часцей насілі. яшчэ там у летапісах княгіні ў гэтым галаўным уборы. Вот тут такая петля робіцца ззаду, яна пакідаецца. І цяпер маленькі хітрык, магілёўскія жанчыны былі хітраватыя. Вот каб тут стварыўся такая самая пелярынка, вось пад гэты закрут падводзіцца сама намітка. Вось такія вот шпількі, яны былі самыя розныя, нават кажуць пра тое, што былі нават залатыя. Это была дорогая деталь, которую упрыгожвалі. У некаторых месцах затыкалася паўлінье пяро, пяро павы, кветкамі маглі ўпрыгожыць вось гэту частку, да, і сухімі Святочна. это. Вот. Гэта часцей за ўсё деталь упрыгожвання, а не функцыянальная нейкая такая деталь. Вам зручна ў гэтым І галоўным? уяўляеце, ніякіх пластычных хірургаў не патрэбна. Жанчыны, хутка пераходзім на наміткі. На дворе комари, на реці гусі, як пан капітан до своєї Марусі. Ой, да рай, да рай, да, ой, да рай, да рай, да, як пан капітан до своєї Марусі. А от той вы так да рання гуляеце? Апошні час. Як тэлебачанне. А як да гэтага жонка ставіцца? Ну, ответов нету. По-разному. Так прывыкла ці не? Привыкнем. Домой не приходим. Мы тогда на рыбу едем, называется. І на дней тры. О. І ёсць увогуле ў вашым рэпертуары такія песні, якія сапраўды вось вы неяк так глядзелі, глядзелі і так і пакінулі. А можа, праз пэўны час гэта песня раз і стрэліла ярка. Ці бывалі такія выпадкі? Всякие были случаи у нас в коллективе, были песни, которые не приживались, но в основном надо признать то, что наш руководитель приживает нам песни, и нам они всем ложатся на душу, поверьте мне. И вот в данный момент я хочу сказать, что мы хотим вам исполнить песню, с которой мы когда-то начинали вот работать в коллективе. Это песня белорусская народная, это «Сено молодое». Понеділок раніцой, сено молодое, Косив батька, косив я, Мы косили двое, у вівторок раніцой, сено молодое, сушив батька, сушив я, мы сушили двое. У середу раніцой, сено молодое, Зграбав батька, зграбав я, мы зграбали двое. Раніцою у четвер, сено молодое, Складав батько, складав я, складали мы двое. У п'ятницю раніцой, сено молодое, Возив батька, возив я, мы возили двое. У суботу раніцой, сено молодое, Пропил батька, пропил я, мы пропили двое. У неделю раніцой, сено молодое, Плакал батька, плакал я, плакали мы двое. Понеділок раніцой, сено молодое, Косил батька, косил я, мы косили двое. Мы косили двоє. Ёсць такая зямля. Дзень адзін пражывеш, і адступяць ліхія нягоды. Будзеш марыць аб ёй, будзе сніцца табе, будзеш помніць яе ты заўсёды. Гляджу я ўдаль агляды, родным мясцінам рада, і бачу, як дзяўчынка, у вачах яе смяшынка. Дзякую вам за любоў да песні, за любоў да роднага краю, за любоў да творчасці. А хочацца спытаць, вот у вас такія ўсе вясёлыя песні, а ці ёсць хоць адна, каб без інструментаў, каб так толькі голас ляцеў і гучаў? Канешне, ёсць. Гэта беларуская народная песня «Вярбічанька», якая з'яўляецца нашай візітнай картачкай. Ой, вярбічанька, белалічанька, цёмна хваля з-пад вясла. Як мы кахаліся, да й не пабраліся, дарожка дзёрнам зарасла. Голас мілага, нездрадлівага, сумна клікаў мяне ўдаль. Звінеў за хатаю травою мятаю, падараваў журбу і жаль. Дзякую вам, даражэнькія. Такія цудоўныя песні вы праспявалі нам сёння. А нам трэба ехаць. Можа, вы заспяваеце нам у дарогу добрую песню? Дзякую вам. Прыязджайце до нас яшчэ. Бывайте здоровы, живите богато, уже ж мы поедем до своей хаты. В зеленой дубраве мы ночевать будем, эх, вашей ласки вовек не забудем. У вашем колхозе широкое поле, нехай же на счастье цвете ваша доля. На речках на ваших бурлили бы воды, как плавали с криком гусей караул. Как жито у поле трубою велось, как сало у хате кублами велось. Что день у капусте, как плавала скварка, а скварки часиной велась бычарка. Еще вам жадаем прибытку у хате, я мало немного, что год подитять. Не буде нам кривди еще и за той, коли пошанцує на годы подвой. Бывайте здоровы, живите богато, а мы отъезжаем до дому, до хаты. На жаль, на гэтым на сёння ўсё. Фальклорнае шоу «Спявае Беларусь» развітваецца з вамі, каб на наступным тыдні сустрэцца ізноў. Мы будзем зноў знаёміцца з новымі таленавітымі калектывамі і спяваць разам нашы любімыя беларускія песні. Спявайце разам з намі кожны тыдзень. Усяго вам добрага і да пабачэння.